Вітаю вас, зярняткі! Маё імя Ганна, і гэта рубрыка «Наш канал рэкамендуе». Тут мы будзем расказваць вам пра цікавыя кнігі, цікавыя падзеі, цікавыя месцы, якія наш канал рэкамендуе вам, зярняткам, пачытаць, наведаць, паглядзець. І сёння наша рэкамендацыя гэта першая Біблія. Давайте толькі паглядзім на гэтае цудоўнае выданне. Першае, што трапляе ў вочы, гэта тое, што гэтая кніга вельмі цвёрдая. У яе вельмі цвёрдыя старонкі. Гэта якраз для тых зярнятак, якія яшчэ не вельмі ўмеюць добра гартаць старонкі кніг. Паглядзіце, гэтыя старонкі амаль немагчыма сапсаваць. Па-другое, гэтую кнігу вельмі прыемна трымаць у руках. Вокладка такая мяккая на вобмацак. Па-трэцяе, у гэтай кнізе шмат прыгожых ілюстрацый. Вось, напрыклад, гісторыя пра Ісуса, як ён супакойвае буру на моры. Паглядзіце на гэтыя прыгожыя ілюстрацыі. Яшчэ у гэтай кнізе вельмі зручныя тэксты. Яны невялікія па аб'ёме, якраз добра падыходзяць для зярнятак, якія толькі вучацца чытаць. Кожная старонка – гэта нейкая біблійная гісторыя. Усяго тут 20 знакамітых біблійных гісторый. Аўтар гэтай першай Бібліі старалася расказаць гісторыі проста і зразумела, для таго, каб з самага маленства дзеткі вучыліся Бібліі, бо ніколі не зарана пачынаць чытаць Біблію. Таксама у гэтай першай Бібліі ёсць ручка. Вельмі зручна браць з сабой кнігу на прагулку, на служэнне, у нядзельную школу. Вельмі добрае выданне. Праўда, наш канал рэкамендуе. І напрыканцы я хачу зачытаць вам першую гісторыю адсюль. Бог стварае гэты свет. На пачатку Бог стварыў усё з нічога. Ён прагнаў цемру, стварыўшы святло. Ён зрабіў зямлю і неба, ваду і сушу. Расліны з'яўляліся з зямлі у той час, як вялікія і маленькія істоты сноўдалі навокал. У моры плавалі рыбкі, а ў небе лёталі птушкі. Потым Бог стварыў Адама і Еву. Бог палічыў, што яны самыя лепшыя з усіх ягоных стварэнняў. 6 дзён Бог працаваў, а на 7-й дзень ён вырашыў адпачыць. Усё з'явілася ягонай магутнасцю. Дзякую вам, зярняткі, за ўвагу. Абавязкова пастаўце падабайку гэтаму відэа, падпісвайцеся на наш YouTube канал, таксама падпісвайцеся на наш Telegram-канал «Зярняткі». Там якраз вы знойдзеце інфармацыю, дзе ж можна набыць гэтую першую Біблію, каб яна была ў вашай бібліятэцы і каб вы яе чыталі штодня. Дзякую вам яшчэ раз, да пабачэння!